Палута Бадунова. Што кажа нам сённяшнім гэтае імя? У сучасных энцыклапедычных даведніках знаходзім, што яна была адным з лідараў беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў, сябрам рады БНР, стаяла на пазіцыях незалежнасці Беларусі, вызнавала сацыялістычную ідэалогію. За гэтымі сціслымі радкамі жыццё неардынарнай асобы, якая для шмат каго увасабляе вобраз нязломнай змагаркі за незалежнасць Беларусі, сімвал непераможнасці беларускага духу. Нарадзілася Паліна Бадунова 7 верасня 1885 года у Новабеліцы, прадмесці Гомля. Сям'я Бадуновых была вядомая, аўтарытэтная ў мястэчку. Бацька належаў да мяшчанскага стану, але арандаваў невялікі маёнтак. Палута першую ў сям'і атрымала спецыяльную адукацыю. Пасля сканчэння вучэльні ў Буйнічах вытрымала экзамен на кваліфікацыю хатняй настаўніцы расейскай мовы і геаграфіі і з 1905 года пачала працаваць у вясковых школах Гомельскага павета. На пачатку 20-го стагоддзя Вялікая расійская імперыя знаходзілася ў стане моцных эканамічных і палітычных узрушэнняў. Яна намагалася зрабіць першыя крокі ў індустрыйным развіцці. Яна перажыла ганебную вайну з Японіяй, рэвалюцыйны ўздым 1905-1907 гадоў, які прымусіў царызм саступіць частку ўлады дзяржаўнай думе і дазволіць існаванне легальных палітычных партыяў. На ўскраінах імперыі разгортваліся і вызначалі свае задачы нацыянальныя рухі. Амаль да 30 гадоў Палута Бадунова пражыла ў роднай Новабеліцы. Суседні Гомель быў на той час значным цэнтрам рэвалюцыйнай актыўнасці. Тут дзеяў палескі камітэт РСДРП, арганізацыі бунду, эсэраў. Разам з сястрой Марыяй Палута захапілася палітычнай дзейнасцю. Тут яна і набыла трывалую дэмакратычна-народніцкую прышчэпку. Навучаючы дзяцей беларускіх сялянаў, Палута Бадунова пабачыла прыніжаны стан беларускага народу, яго незапатрабаванасць, а адначасна багацце беларускай мовы і арыгінальнай культуры, носьбітамі якой заставаліся сяляне. Гэта ўрэшце вылучыла яе з тутэйшага расійска-арыентаванага асяродку і прымусіла задумацца пра гістарычную тоеснасць роднага краю і ўласную далучанасць да яго. З такімі думкамі і пачуццямі Палута апынулася ў перадрэвалюцыйным Петраградзе ў 1914 годзе, дзе нарэшце здзейснілася ейная мара пра вышэйшую адукацыю. Яна стала слухачкаю найвышэйшых гістарычна-літаратурных курсаў. Але рэвалюцыйная віхура запатрабавала іншых ведаў ды іншых іспытаў. Пасля лютаўскай рэвалюцыі слухачы курсаў выбіраюць Бадунову сваёй прадстаўніцаю ў орган новай рэвалюцыйнай улады – Петраградскі савет. Гэта быў першы крок па шляху палітычнай дзейнасці, з якога яна ўжо ніколі не збочыць. Улетку 1917 года пецярбургскія беларусы вырашаюць аднавіць беларускую сацыялістычную грамаду. У яе ЦК разам са Змітром Жылуновічам, Язэпам Варонкам, Клаўдзіем Дуждушэўскім абіраюць і Палуту Бадунову. Разам з іншымі актывістамі грамады тым жа летам яна прыязджае на Гомельшчыну і вядзе прапаганду беларускай ідэі сярод сялянаў, жаўнераў, настаўнікаў. Яна сапраўды валодала пером, з ёй была б добрая эсеістка, добрая нарысістка.
Ну, на жаль, так абставіны складаліся, што яе літаратурны талент не развіўся. Што датычыць яе пасіянарнасць, яна была палымяная рэвалюцыянерка. У гэтым няма ніякіх сумненняў. Палута Бадунова ўдзельнічае ў кожнай акцыі беларускага руху. Збірае дапамогу пацярпелым ад вайны. Вітае ад імя грамады з'езд беларусаў-вайскоўцаў Заходняга фронту. Разам з Язэпам Лёсікам, Вандаю Лявіцкаю аднаўляе беларускі вучыцельскі хаўрус. Гучны рэзананс набыў ейны выступ на ўсебеларускім з'ездзе ўцекачоў у Маскве. Непадрыхтаваная частка аўдыторыі успрыняла даклад аб нацыянальным самавызначэнні Беларусі як правакацыю. Пасля маіх прамоў на з'ездзе некаторыя маскоўскія беларусы пыталіся ў мяне пашпарту, каб пераканацца, ці сапраўды я праваслаўная, а не каталічка, падасланая езуітамі. Для іх вуха здавалася дзіўным, што Беларусь – гэта не Расія. На Беларусі, асабліва на ўсходніх яе рэгіёнах, дзе насельніцтва, безумоўна, жыло ў рускамоўным асяродку, была вельмі цесна звязана з расійскімі цэнтрамі, са сталіцамі найперш, і эканамічна, і культурна. І беларускі рух у гэтым рэгіёне, ён сапраўды быў надзвычай слабы. Можа, ён знаходзіўся ў такім зародкавым стане. У снежні 1917 года ў Менску адкрываецца ўсебеларускі з'езд, які меўся выпрацаваць прынцыпы дзяржаўнага будаўніцтва Беларусі, разгледзець самыя балючыя праблемы краю. Палута рыхтуе даклад аб уцекачах і кампенсацыі Беларусі ваенных стратаў. У праекце рэзалюцыі сцвярджалася, што праблему можна паспяхова развязаць толькі пры ўмове стварэння беларускай дзяржавы і прызнання яе самастойнасці. Але выступіць Бадуновай не давялося. Працу з'езду перарвалі расійскія бальшавікі, якія арыштавалі большую частку прэзідыуму. Яны не прызнавалі не толькі права беларусаў на самавызначэнне, але і самога факту існавання беларускай нацыі. Яшчэ падчас з'езду ўцекачоў Палута пазнаёмілася з Тамашом Грыбам. Гэта перавярнула яе душу. З'езд ужо скончыўся, заседаў камітэт. Вось са сталу, узяўшы слово старшыні, падышоў малады ваенны. Ён рабіў нейкую малую заяву, нейкі малы даклад, які заняў дужа мала часу. Калі пачаў казаць Тамаш, тады я не ведала, што яго так завуць. І не ведала, што гэта імя стане для мяне такім дарагім у будучыні. Я неспадзеўку падняла вочы, глянула на яго. Самое моцнае ўражанне зрабілі ягоныя вочы. Адразу нешта стукнула мяне ў сэрца. У якія вочы ў гэтага чалавека. Вось, каго можна палюбіць да канца. Ён хлопец быў вельмі такі, скажем, бойкі, неўрымслівы, ён быў вельмі актыўны, той, што называецца харызматычны, вельмі актыўны. Канешне, яго любілі жанчыны. Але да Тамаша неўзабаве прыйшло больш моцнае пачуццё. Ён злучыў свой лёс з вядомаю прыгажуняю Паўлінай Мядзёлкай. Палуту ж драма кахання пераследавала да канца жыцця. Тым часам палітычная сітуацыя ў Беларусі развівалася вельмі імкліва. У берасці разгарнуліся падзеі не меншага гістарычнага значэння. Перамовы паміж германскім блокам і савецкаю Расіяю пра выхад з сусветнай вайны. На перамовы дапусцілі дэлегацыю Украінскай Народнай Рэспублікі, а спробы беларусаў рэпрэзентаваць інтарэсы свайго народу рашуча адкінуў расійскі бок на чале з Львом Троцкім. Стала зразумела, што суседнія дзяржавы ўспрымаюць наш край выключна як этнаграфічны матэрыял для развязання ўласных дзяржаўна-палітычных пытанняў. Неўзабаве нямецкае войска ўвайшло ў Менск, і ў хуткім часе імі была занята ўся тэрыторыя Беларусі. Беларускія дзеячы
вырашылі скарыстаць з прыхільнасці акупацыйных уладаў і стварыць тое, чаго не дапускалі бальшавікі – беларускую дзяржаву. 9 сакавіка 1918 года адбылося абвешчанне Беларускай Народнай Рэспублікі, а 25 сакавіка – яе незалежнасці. Бадунова была ў самым цэнтры падзеяў. Яе подпіс стаіць пад гістарычнымі ўстаўнымі граматамі аб утварэнні БНР і аб яе незалежнасці. Яна стала адзінай жанчынай у першым урадзе Беларусі. Бадунова дапамагае пацярпелым ад вайны, асабліва дзецям. Яна стварае першыя беларускія школы ў Менску, здабывае сродкі для ўтрымання першага дзіцячага дому, зарганізоўвае яслі для дзяцей беларускіх работніц. Апроч таго, Бадуновай даводзілася працаваць і над сабою, узабагачаць свае веды ў палітычных навуках, упраўніцтве, удасканальваць сваю беларускую мову. Всей душой полюбила Беларусь. Такой феномен, самый дивный, то есть, что фактично она не имела белорусских корней, белорусского походжения. У нее такие казацкие корни. И это не першы такі выпадак, калі чалавек, кроўна не звязаны з гэтай нацыяй, далучаецца да нацыянальна-вызвольнага руху Беларусі. Апантанасць і энергія Бадуновай уражвалі і прываблівалі. На гэтым здымку Палуты адна з ейных аднадуміц, Вера Маслоўская, напісала: «Беларускія кабеты, згляньце вобраз гэты мілы, колькі міласці духоўнай энергіі і сілы, так і кліча вас, кабеты, уперад да адной мэты». Палута Бадунова стала сведкай і удзельніцай драматычнай гісторыі БНР. Яе паплечнікі катэгарычна адмаўлялі магчымасць саюзу з любымі ўнутранымі і вонкавымі несацыялістычнымі сіламі, таксама як і з імперскімі краінамі. Калі ў красавіку 1918 года правае крыло кіраўніцтва Рады БНР звярнулася да нямецкага канцлера з просьбаю пра заступніцтва, паплечнікі Бадуновай успрынялі гэты крок як здраду рэвалюцыі і беларускаму народу і адсураліся ад правых. Пасля расколу прыхільнікі левага крыла грамады аб'ядналіся ў беларускую партыю эсэру, партыю сацыялістаў-рэвалюцыянераў. У ЦК ўвайшлі Тамаш Грыб, Язэп Мамонька і Палута Бадунова. Увосень 1918-го, калі нямецкія войскі пачалі пакідаць тэрыторыю Беларусі, а на іх месцы імкліва прасоўвалася Чырвоная армія, БПСР паспрабавала перахапіць ініцыятыву ў дзяржаўна-нацыянальным вызначэнні. Дзеянні Чырвонай арміі эсэры разглядалі як агрэсію супраць БНР, таму абралі тактыку барацьбы супраць двух акупантаў – і Нямецчыны, і Савецкай Расіі. Эсэры адмовіліся прызнаць абвешчаную 1 студзеня 19 года БССР, уважаючы яе за марыянеткавае стварэнне, і заклікалі да яе байкоту. З пачатку 2019 года крок за крокам Чырвоную армію з Беларусі пачало выцясняць войска польскае. Эсэры з насцярожанаю зацікаўленасцю паставіліся да лозунгу Пілсудскага, які абяцаў пад эгідаю Польшчы стварыць канфедэрацыю былых народаў Рэчы Паспалітай. Калі Пілсудскі прапанаваў фактычна падтрымку беларускага руха і выступіў са сваёй праграмай, вот таксама стварэнне пэўнага варыянта беларускай дзяржаўнасці, але ж пад эгідай Польшчы, у саюзе з Польшчай. Беларускі рух раскалоўся дакладна на две часткі. Адна так званая паланафільская частка на чале з Лёсікам Луцкевічам, які пад той час узначальваў урад так Беларускай Народнай Рэспублікі. І з другога боку левае крыло, это эсэраўскае крыло. Яны, бадай, першымі заўважылі ў фактах арыштаў беларускай інтэлігенцыі ды закрыцця беларускіх школаў экспансіянісцкія памкненні польскіх уладаў. У хуткім часе арыштавалі лідара партыі Тамаша Грыба, абвінаваціўшы яго ў закліку да антыпольскага паўстання. Пасля 7 месяцаў канцлагеру Грыбу прызначылі месцам жыхарства Лодзь і забаранілі прыязджаць у Беларусь. На радзіму ён ужо не вярнуўся.
У гэтых умовах асноўны цяжар у справе кіравання партыяй лёг на Бадунову. Да яе прыходзіць усведамленне згубнасці падзелу і раздробленасці беларускага руху. Яна імкнецца пераканаць усіх у неабходнасці скансалідаваць палітычныя сілы дзеля найвышэйшай мэты захавання Беларусі. Пра гэта сведчыць ліст Клаўдзію Дуждушэўскаму. Сябра Душэўскі, я ў Варшаве бачылася ўжо і гаварыла з Луцкевічам, Трашкевічам, Алексюком. Яны зусім не ведаюць, што робіцца ў нас у Менску. Так велика іх адорванасць. У Гародні я пакінула просьбу і партыйны прыказ, каб усе партыйныя сілы ехалі працаваць на радзіму ў Менск. Я іх тут ўсіх і ўсё разнесла, бо яны ідуць у Коўна і куды заўгодна і совсем забываюць аб Менску. Спадзяванні эсэраў на хаўрус з Польшчаю хутка развеяліся. У снежні 1919 года яны ўтвараюць беларускі паўстанскі камітэт для разгортвання антыпольскай барацьбы. Упэўненыя ў сваіх сілах і ў падтрыманні з боку сялянаў, эсэры ідуць на падпісанне пагаднення з бальшавікамі. На той момант трэба было вызначыцца, з кім і супраць каго. Эсэры пайшлі на прямы кантакт з бальшавікамі. Перш за ўсім з кіраўніцтвам Літбела на чале з Александром Чарвяковым, так якой знаходзілась тым часам у Смаленску. І у гульню, канешне, уступае Масква. Масква, якая была зацікаўлена ў стварэнні, ў выкарыстанні Беларусі як буфера супраць Польшчы. Это агульнавядомы факт. Актыўнасць эсэраў вельмі занепакоіла польскія ўлады. У акупаваным Менску пачаўся вышук іхніх лідараў. На кватэры сястры Марыі шукалі Пелагею Бадунову. Упэўніўшыся, што яе няма, арыштавалі і цягам некалькіх дзён дапытвалі Марыю. Неўзабаве схапілі і самую Палуту. Я ледзьве выжыла пасля страшэнных умоў холаду, у якіх я смяртэльна замерзала, і пагрозы тыфусу, ад якога памерла палова арыштаваных. Праз месяц яе выпусцілі пад нагляд жандармерыі, але нагляд быў недастаткова пільны, з дапамогай паплечніку па партыі Палуту пераправілі ў Смаленск. Пераход праз лінію польска-савецкага фронту быў небяспечны. Давялося перадолеваць паводку на бярэзіне па пояс у сцюдзёнай сакавіцкай вадзе. У той час аніводная жывая душа не згаджалася на такі пераход, бо наступствы былі вельмі ўжо прадказальныя. Тым часам у эсэраўска-бальшавіцкім хаўрусе ужо наспяваў сур'ёзны канфлікт, у аснове якога ляжала галоўнае пытанне пра дзяржаўнае вызначэнне Беларусі. Сустрэча ў Смаленску не прывяла да паразумення і раскрыла Бадуновай несамастойнасць пазіцыі ЦК бальшавікоў Літвы і Беларусі. Ёй было зразумела, што галоўнае слова застаецца за Масквою, куды яна і наважылася ехаць на перамовы. Але тут давялося літаральна ламаць адкрытае ігнараванне беларускіх нацыянальных інтарэсаў. Цягам месяца Палута дамагалася разгляду беларускае пытанне на ўзроўні ЦК РКПБ і ўрэшце сустрэлася з наркамам замежных справаў Чычэрыным, з ягоным намеснікам Караханам, наркамам нацыянальнасцяў Сталіным. Яна павезла туды праект беларускай дзяржавы. У гэтым праекце былі такія пункты, як кааліцыйны ўрад, бальшавікі разам з эсэрамі, праграма, эканамічная праграма на карысць сялянства, не пралетарскі, там, разумееце, быў класавы падыход, а менавіта сялянская праграма. Так што гэта стварэнне самастойнага войска беларускага. То есть планавалась сапраўдная мадэль беларускай самастойнай дзяржаўнасці з усімі атрыбутамі. Аднак і найвышэйшае бальшавіцкае кіраўніцтва не збіралася рабіць сур'ёзных саступак у беларускім пытанні. Перамовы ў Маскве скончыліся пацвярджэннем вайсковага альянсу паміж эсэрамі і бальшавікамі, а разгляд жа дзяржаўна-палітычных пытанняў адкладаўся да моманту поўнага вызвалення Беларусі. Аднак тут, калі ўжо ў яе быў у Маскве першы поспех, здарыўся такі проста удар у спіну. Той жа Чарвякоў,
який благословляў яе на паездку ў Маскву, з якім было дамоўлена, за яго подпісам ад імя ЦК Літбела у Маскву накіроўваецца дзепеша пра тое, што Бадунова не прадстаўляе нікога, акрамя самой сябе. Што эсэры – гэта фікцыя. Напружаная праца і сакавіцкі пераход Бярэзіны цяжка адбіліся на стане здароўя Палуты Бадуновай. Яна едзе на курорт Кемеры каля Юрмала. Лячэнне і адпачынак далі хвіліну спакою і магчымасць зазірнуць у сябе. Аднавіліся асабістыя перажыванні. Драма кахання да Тамаша Грыба пераследуе яе, ператвараючы жыццё у пакутлівую барацьбу з уласнаю жаночаю сутнасцю. Але палітычныя падзеі прымушаюць думаць пра іншае. Летам 1920 года наспяваў новы крытычны паварот у барацьбе за беларускую дзяржаўнасць. Пасля сыходу з Менску палякаў у ліпені 20-го эсэры прынялі ўдзел у выпрацоўванні дэкларацыі аб абвяшчэнні незалежнасці Савецкай сацыялістычнай Рэспублікі Беларусь. Аднак іхных патрабаванняў не прынялі. І сацыялісты-рэвалюцыянеры, якія змагаліся за Беларусь, па прыказцы, за што бароліся, на то і напароліся. Аказалася, не тая Беларусь абвешчана. Пачалося адкрытае і вострае эсэра-бальшавіцкае супрацьстаянне. Уявіце сабе снежань 1920 года. Тут все віруе, палітыка віруе, тут, скажем, адносіны з польскім бокам, тут з савецкім бокам, ідуць рыжскія перамовы, і, канешне, вот ужо падвісла это пагрозлівае пытанне падзелу Беларусі. Палута прыязджае ў Менск. Яна актыўна друкуецца на старонках эсэраўскай газеты «Змаганне». Вяртаецца да школьнай справы. На выбарах у мясцовыя саветы яна рашуча агітуе за прадстаўнікоў эсэраў і дамагаецца поспеху. Як яна ездзіць па Беларусі, яна працуе з насельніцтвам, яна ездзіць на сходы. Яна палымяна звяртаецца да людзей, стараецца выкарыстаць той момант, каб давесці да людзей, што беларуская ідэя жывая. Яна патрабуе, каб прынялі пэўны пункт аб стварэнні беларускай арміі, таму што вот час такі, што патрэбна тая ўзброеная сіла, на якую трэба абаперціся. Бальшавікі баяліся, што эсэры падымуць зброенае паўстанне, і напярэдадні падпісання мірнай дамовы ў Рызе у лютым 21-го ЧК правёў прэвентыўную акцыю супраць беларускіх сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Чэкісты арыштавалі 860 сябраў партыі, у тым ліку ўсіх сябраў цэнтральнага і менскага камітэтаў. Адначасова ўлады закрылі газету «Змаганне» і эсэраўскі рабочы клуб. Лідараў партыі Бадунову і Мамоньку усерасійскі ЧК запатрабаваў у Маскву. Старшыня ўраду Александр Чарвякоў спрабаваў вызваліць эсэраўскіх дзеячаў, але зрабіць гэта самастойна кіраўніцтва фармальна незалежнай БССР не магло. Мамоньку змяшчаюць у Лефортава, а Бадунову ў Навінскую турму. За месяц ёй не толькі не выставілі абвінавачвання, але нават не правялі аніводнага допыту. Гэта вядомы метад бальшавіцкіх карных органаў, якія імкнуліся такім чынам давесці абвінавачаных да роспачы. У адказ Палута выкарыстала адзіны магчымы ў ейным становішчы сродак супраціву – галадоўку. Марыя Бадунова піша ліст Леніну з просьбаю вызваліць сястру. Далучаецца і палітычны Чырвоны крыж. Алесь Чарвякоў дае даручэнне настойваць на вызваленні, бо Палута Бадунова мае шмат заслуг перад рабочымі і сялянамі Беларусі. Супольнае змаганне прымушае чэкістаў вызваліць Бадунову. Пасля вызвалення Палута застаецца ў Менску. Намагаецца паправіць здароўе і займаецца найперш культурніцкаю працаю.
Аднак яна вельмі балюча перажывае ізаляванасць ад палітычнай дзейнасці, тым больш, што за межамі Беларусі эсэры вядуць актыўную барацьбу за нацыянальныя інтарэсы. В той час, у конце 20-го года, большевики и белорусские эсеры домовились о том, что большевики будут сприять усіляк для політичной деятельности эсеров на польском боку. То есть они сказали, что вы можете выкористовывать наши ресурсы, и мы вам дозволяем ехать в Заходнюю Беларусь и там заниматься революционной деятельностью. Бадунова намагаецца з'ехаць з БССР. Пасля няўдалых спробаў атрымаць дазвол, пад навагоднюю ноч 1923 года яна без дакументаў пераходзіць польскую мяжу і накіроўваецца ў Вільню, дзе месціцца Віленскі камітэт БПСР. Але пасля амаль месяца нелегальнага побыту ў Вільні польская жандармерыя нарэшце высачыла і арыштавала Бадунову. Яе перавезлі бліжэй да беларускай мяжы з мэтаю высвятлення асобы, намерваючыся выслаць назад у СССР. У Наваградскай дэфензіве склалі даведку, у якой адзначылі ейныя асабістыя прыкметы: рост 163, шатэнка, вочы блакітныя, размаўляе па-расейску і па-беларуску. Некалькі месяцаў я чакала вырашэння свайго лёсу. Цягам гэтага часу пабывала ў турмах ад Нясвіжа да Закапанаў, а таксама месяц пражыла на хутары ля Нясвіжа пад наглядам паліцыі. Урэшце польскія ўлады вызваляюць Бадунову пры ўмове, што яна мусіць пакінуць тэрыторыю Польшчы, аднак Палута не падпарадковваецца. Газета «Вольны сцяг» паведамляла, што па ўсіх беларускіх установах у Вільні паліцыя шукала нейкага Чарвякова і вядомую беларускую дзяячку Бадунову. Паводле самой Палуты, яна літаральна выслізнула з рук дэфензівы. Восенню 1923 года яна выехала ў Прагу, але па дарозе заехала ў Берлін. Тут яна сустрэлася з Вацлавам Ластоўскім, які прапанаваў ёй разам рэпрэзентаваць Беларусь на канферэнцыі былых паняволеных народаў, зарганізаванай Лігаю нацыяў. Разумеючы важнасць прапановы, Палута вырашае ўзгадніць пазіцыі з Тамашом Грыбам і Язэпам Мамонькам. Яна лічыла, што мэтазгодна было б ў гэты час аперціся на нейкія еўрапейскія структуры, не адмаўляцца ад гэтага, не рабіць все ў кантэксце там нейкіх класавых пазіцый. Зразумела, што Тамаш Грыб, які і ў той час яшчэ заставаўся такіх у палоне гэтых ідэяў радыкалізму, ні московского камісара, ні польского пана, ні тым больш там заходнееўрапейскага некага буржуа. Падарожжа і выступ у Жэневе былі катэгарычна забароненыя. Пасля цэлай ночы гарачай лаянкі была расстроена да вар'яцтва. Нават мала помніла, куды і як я еду. На перасадках у Баден-Бадене і Дрэздане так прастыла, што тыдзень праляжала ў ложку з павышанай тэмпературай. Акрыяўшы, Бадунова вымушаная вярнуцца ў Прагу. Тут яна хутка пазнаёмілася з сітуацыяй і ўцягнулася ў справы. Ліставалася з Ластоўскім, спрабавала наладзіць міжнародныя сувязі. Адным з першых крокаў становіцца паступленне на гістарычнае аддзяленне інстытута імя Драгаманова. Яна марыць скончыць адукацыю, пачатую яшчэ ў Петраградзе, але сітуацыя ў беларускім палітычным асяродку застаецца ейным галоўным клопатам. Она не хотела гэтага падзелу на партыйнасць, на нейкія сацыяльныя аспекты, як это рабіў Грыб. Она лёгка сыходзіцца з прадстаўнікамі старой беларускай міграцыі, якія аселі ў Празе. Спрабуе стварыць нейкі шырокі фронт. І кажа, што не трэба дзеліць студэнтаў, гэтую моладзь па партыйнаму прызнаку. Аднак хвароба руйнавала планы. Палута была вымушана пакінуць не толькі палітычныя справы, але і навучанне. Фізічныя пакуты дапаўняліся душэўнымі, разладам з былымі паплечнікамі. Родныя мае таварышы Вацлаву Клаўдзі. Я хварэю ўсё цяжэй і цяжэй. У меня простудная жаночая хвароба, высокая тэмпература.
Я ослабла, совсем одна. Беларусы мяне не даведваюць, да гэта ўжо не ўпершыню. У турмах і на шляхах я заўсёды адна. Нема са мной мае сястры, майго ангела-хранителя. Ноччу жар цягну руку і няма каму вады падаць. Мо заўтра перавязуць мяне ў бальніцу. Хто ведае, што будзе са мной. А памру, памятайце, некалі перавязіце мяне ў Менск. Тым не менш, новы 1924 год пачаўся шчасліва. Хапіла сілы ўрыхтаваць яго сустрэчу з грамадой беларускіх студэнтаў. Яна прыкладала намаганні, каб матэрыяльна дапамагчы ім, спрыяла адкрыццю бібліятэкі чытальні, з продажам выданняў, але хвароба чарговым разам адарвала яе ад навучання і грамадскіх справаў. Напрыканцы 24-го года з Беларусі прыйшла навіна. Бальшавіцка-чекісцкія структуры змусілі партыю эсэраў самазліквідавацца. Вестка пра роспуск партыі аказалася для Бадуновай моцным ударам. Уявіце сабе, што ні асабістае жыццё, ні палітычнае жыццё не дало плёну, не дало вынікаў, на якія яна разлічыў. Уявіце, які ў іх быў пачатак, да, яна там кандыдавала там устаноўчы сход і так далее. І тут такі пералом у жыцці. Я думаю, мужчыны не вытрымалі, а то ж такая жаночая псіхіка. Новы 1925 год Палута сустрэла ў праскай лякарні нервовых захворванняў. На стане Палуты адбіваліся не толькі хваробы, але і назапашанае гадамі пачуццё адзіноты, адсутнасць блізкіх і родных. Незапатрабаванасць яе як жанчыны перамнажалася на незрэалізаваныя амбіцыі, адчуванне непрызнанасці заслугаў, несправядлівасці паплечнікаў. Цяжкую драму ў звязку з хваробаю Бадуновай перажыў Тамаш Грыб. Ён імкнуўся зрабіць усё магчымае, прыцягнуць лепшыя медычныя сілы. Падымаю на ногі найбольш выбітных прафесароў, псіхіятраў, дактароў, практыкаў. Всё дарэмна. Аднагалосна выносяць прысуд. Незлячыма. Сястра Марыя пачынае дамагацца вяртання Палуты ў БССР. Напрыканцы 1925 года Бадуновай дазваляюць вярнуцца на бацькаўшчыну, на ўтрыманне сястры. Яна вярталася ў тую Беларусь, да якой прыкіпела ейнае збалелае сэрца і ў якой так шмат перамянілася за гады яе адсутнасці. Не трэба забывать, что Палута верталась, калі рыхтавалась вот эта знакомитая конференция по белорусской мове. И задачей улад, якая ставилась перед НКВД, докладна, что выманить на эту конференцию усіх. У гэтым списку была и Бадунова, між іншым. Вось таму яе так тут по-рознаму чакалі. І для аднаго боку, і для другога боку. Яна была особой непожаданай, таму што былыя паплечнікі баялись вот гэтай яе нескаронасці, так, нелаяльнасці да саветаў. І нават вот гэтая хваравітасць, якая не дазваляла ей сябе кантралировать. Так, яна была небяспечнай і для ўлад, таму яны збірались трымаць яе, канешне, пад пільным кантролем. НЭП, новую эканамічную палітыку, беларускае сялянства прыняло з надзеяй. Яно, бадай, упершыню атрымала магчымасць самастойна распараджацца зямлёю і вынікамі сваёй працы. У гаспадарках з'яўлялася новая тэхніка, ветракі, племянная жывёла, расла сялянская кааперацыя. Значная частка беларускага сялянства авалодвала культурою земляробства, рабілася заможнаю. Але ў 1929 годзе ўсё раптам абрынулася. Бальшавікі абвяшчаюць курс на масавую калектывізацыю, стварэння дзяржаўных фабрык збожжа. Галоўным метадам калектывізацыі робіцца раскулачванне, знішчэнне не толькі сялянскіх гаспадарак, але і сялянаў-гаспадароў. Дзесяткамі тысячаў іх пазбаўляюць маёмасці,
аддаюць пад суд і разам з сем'ямі высылаюць на поўнач, у Сібір, у Казахстан. У 1930 годзе пачаўся першы этап бальшавіцкага тэрору, скіраванага супраць беларускай інтэлігенцыі. Паводле сфальсіфікаванай справы Саюзу вызвалення Беларусі, большасць былых паплечнікаў і апанентаў Бадуновай былі арыштаваныя і высланыя з Беларусі. Сясцёр Бадуновых гэтая хваля абмінула, але яны вырашаюць з перасцярогі пакінуць Менск. Марыя з'ехала ў Маскву, а Палута ў Гомель да брата Александра. Нядаўна далучаны да БССР Гомель не лічыўся асяродкам нацдэмаўшчыны і не прыцягваў да сябе гэтулькі ўвагі НКВД, як Менск. Бадунова адважылася на адчайную спробу вырвацца з бальшавіцкага раю. У 1932 годзе яна звяртаецца ў міжнародную арганізацыю дапамогі рэвалюцыянерам з просьбаю паспрыяць у выездзе з СССР. Аднак атрымлівае адмову, бо гэтая структура ўжо была пад пільным кантролем сталінскага камінтэрну. Кола замкнулася. У наступныя гады Палута вымушаная весці непрыкметнае існаванне. Сродкаў для жыцця яна па-ранейшаму не мела, спрабавала зарабляць прыватнымі урокамі, пісаць артыкулы і вершы, але друкаваць яе адмаўляліся. Аднойчы на вуліцы яна сустрэла былога сябра і паплечніка Марка Свяцімскага, які таксама перабраўся ў Гомель. Пачала наведвацца да яго. Абмяркоўвалі сацыяльна-эканамічную сітуацыю, асуджалі чэргі па хлеб як вынік няправільнай палітыкі на вёсцы, адзначалі, што партыйнае кіраўніцтва пра рабочых не клапоціцца, больш думае пра ўласны дабрабыт. Усё гэта не засталося па-за ўвагаю НКВД, які трымаў дзейнасць былых палітыкаў пад пільным кантролем. 1937 год стаў апагеем камуністычных рэпрэсіяў. Сотні тысячаў людзей былі знішчаныя крывавым сталінскім молахам. У верасні 1937-го Бадунову арыштавалі. У гомельскай турме цягам 2,5 месяцаў зняволеную трымаюць у поўным маўчанні. Першы і апошні допыт адбыўся толькі 22 лістапада. Пратакол допыту займае 3 старонкі. Абвінаваўчае заключэнне было кароткім. Проживая в СССР, после возвращения из Чехословакии проводила антисоветскую агитацию, злобно высказывалась в адрес ВКПБ и советского правительства. Тройка вынесла ей присуд. 10 годов папраўча-працоўных лагераў. Даўшы ўжо ёй першы прысуд, вот гэтыя папраўчыя лагеры, не адправілі ў гэтыя лагеры, а прямым ходам адправілі яе ў Мінск, дзе таксама яе выкарыстоўвалі. Супраць былых паплечнікаў, но гэта ўжо была зусім не яе віна. Это, канешне, была яе хвароба. Там і здаровыя ламались. І гэта вот якраз просто сведчыць пра такі страшэнны цынізм гэтых улад, калі яны ўжо яе хваробу выкарыстоўвалі супраць яе самой і супраць яе ж паплечнікаў, супраць роднай сястры Марыі, на якую яна давала паказанні там пад следствам. 25 траўня 1938 года особая нарада НКВД осудила Палуту Бадунову до найвышэйшай меры пакарання. 29 лістапада таго ж года яе расстралялі. Конец Бадуновой, смерть Бадуновой. Страшная, як і многіх. Усяго таго пакалення, вот, з якім яна прыйшла ў беларускую справу. І, канешне, вельмі сімвалічна і тыпова для Беларусі, што ў нас няма магіл сваіх сыноў, няма магіл сваіх герояў. Вот дзе яе магіла, дзе ляжаць яе косці? І куды панесці кветкі сёння, мы гэтага не ведаем.